Вы ведаеце, найменш рэалістычная частка сённяшняга рэалістычнага фэнтэзі гэта не магія і не цмокі. Найменш рэалістычна там гэта як шмат людзей там гіне. Каб паглядзець, як успрымалася і выглядала вайна на самой справе ў 12-м, напрыклад, стагоддзе, давайте пазнаёмімся вось з гэтым хлопцам. Бертран увогуле быў такім прыемным шматбаковым хлопцам. Ён адначасова быў рыцарам і адначасова трубадурам, то бок паэтам. І Бертран, ён усё сваё жыццё увогуле, можаце лічыць, з каня не злазіў, ён увогуле ўсё жыццё ваяваў. І галоўная тэма песняў Бертрана гэта таксама вайна. І вы ведаеце, Бертран, ён ад ПТСР асабліва не пакутаваў. У сваіх песнях ён увесь час усхваляў вайну. Прыклад, ён пісаў, што малады чалавек, які вайну не пазнаў, ён стае гнілы і тлусты і ўвогуле непрыемны. І вось у чым штука. Бертран не быў псіхапатам. Ён так агітаваў за вайну і так яе ўсхваляў, таму што ён ведаў, што там вельмі нізкая верагоднасць загінуць. І яшчэ і можна добра зарабіць. І менавіта таму Бертран так лёгка пра гэта ўсё казаў. Вось вам прыклад такой бітвы з 12 стагоддзя, бітва пры Брэмуле. Король Францыі і кароль Англіі сышліся ў лютай бітве, дзе агульная колькасць удзельнікаў з абодвух бакоў была 900 рыцараў. Ахвяры з абодвух бакоў 3 чалавекі. Не, сур'ёзна, у гэтай страшэннай бітве загінула 3 чалавекі. І 140 трапіла ў палон. Бо вы ведаеце, у гэтых людзей не было мэты забіць адно іншага. Вялікая колькасць удзельнікаў гэтых падзеяў гэта былі кузэны, суседзі, і яны проста хацелі захапіць адно іншага ў палон, каб потым атрымаць выкуп. Тут, вядома, невялічкая заўвага, гэтая ўся цывілізаванасць з гэтай вайны, яна тычыцца вось гэтых 3% насельніцтва рыцараў, але ў асноўным яны і ваявалі ў той час. Як вы бачыце, што маштаб гэтых баявых дзеянняў, што маштаб ахвяраў гэта абсалютна не фэнтэзі, не гульня прэстолаў, а гэта нармальная такая патасоўка сценка на сценку. І таму ўсё жыццё Бертран так весела удзельнічаў у будь-якім канфлікце, які там быў вакол яго, троляў каралёў у сваіх песнях і гэтак далей. Вядома, ужо ў познім сярэднявеччы вайна стала значна больш жорсткай справай, і да яе пачалі далучаць значна больш простых людзей таксама. Але ўсё адно трошкі смешна, што мы інтэрпрэтуем як нешта рэалістычнае, нейкія такія вельмі жорсткія рэчы, якія, яны значна горшыя, чым тое, што вы можаце пабачыць у класічным высокім сярэднявеччы. І фактычна вось у гэтых спробах зрабіць нешта змрочнае, такое цёмнае, мы адыходзім ад гістарычнай рэчаіснасці.